Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы, які можна, як звычайна, і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 17 ліпеня кіраўнікі Беларусі і Расіі разам наведалі Валаам. А сёння, 18 ліпеня, у Санкт-Петербургу адбываецца 6-ы форум рэгіёнаў Беларусі і Расіі. Пра што канкрэтна гаварылі падчас паездкі на Валаам кіраўнікі Беларусі і Расіі, ці толькі аглядалі наваколле, ці ўсё ж такі абмяркоўвалі магчымыя збліжэнні планаў, праектаў па інтэграцыі Беларусі і Расіі, невядома. Пра гэта не гаворыцца, хоць і папярэдне казалася, што і гэта тэма будзе абмяркоўвацца тэт-а-тэт кіраўнікамі дзяржавы. Ці ўсё ж такі знойдуць нашы краіны нейкія прыймальныя для абодвух бакоў гэтыя шляхі інтэграцыі, ці магчыма нам пазбегнуць пагрозы паглынання ці страту суверэнітэта, пра якія кажуць шмат хто з экспертаў і проста палітыкаў. Мы сёння і пагаворым з маім госцем, а гэта палітолог, дацэнт кафедры паліталогіі Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў Кірыл Коктыш. Добрый день, Кирилл. Добрый день. Кирилл, а давай я, может быть, пачну з такога пытання. Яно зразумела, што мы не ведаем дакладных прычын, але вот ваше меркаванне. Все ж таки, а чаму Путин, вот было ж сказано, што это Путин запрасіў Лукашенку наведаць разам Валаам. Чаму ён запрасіў яго на Валаам? Вот ёсць розныя канспіралагічныя версіі, але вот ваше меркаванне. Не, Валаам, па-першае, гэта даволі блізкае месца для Пуціна, і туды якраз і запрашаюць добрых сяброў. А по-другое, я б сказаў, што зараз, можа, палову недзе з мінулага года мы назіраем вот эту камунікацыю паміж Беларусю і Расію, калі з аднаго боку мы разумеем, што павестка дня, якая існавала ў 99-м годзе, большай часткай выпрацавана, што магло быць зроблена, уже зроблена, а што не зроблена, не варта, можа, і было прабіць. А трэба выпрацоўваць павестку дня можна наступны 20 гадоў. Бо зразумела, што яна будзе не механічнай. Зразумела, яна не будзе, скажем так, перасоўвання Беларусі на той каштоўны, скажем, на тыя каштоўнасці, з якіх зараз выходзіць Расія ў Беларусі, не крыху іншая, хаця не антаганістычная, проста крыху іншая. Гэта будзе якраз не уніфікацыя, але в некая выпрацоўка новай мовы і новых праблемаў. Нейкія прызнакі для гэтага ёсць, бо, скажем, такая агульная мова можа быць знайдзена, і тут якраз восторг Германа Грэфа з парка высокіх тэхналогій у Мінску, конечно, был вельмі дарэчы, бо ўсё ж такі існуе спадзяванне, што, скажем, гэта агульная мова можа будзе знойдзена на ацыфроўкі прамысловасці, бо гэта якраз пераход на новы прамысловы ўзровень, калі гэта будзе татальная, не татальная, але даволі шчыльная і плотная рабатызацыя. І калі тут беларускія напрацоўкі спрацуюць, гэта можа быць вельмі цікавы сімбіоз. Магчыма, гэта будуць крыху іншыя рэчы, бо еўразійскі звяз і агульнае ўдзельніцтва ў кітайскім шелковым шляху тоже нікуды не дзелася. Магчыма, гэта будуць нейкія, зноў-такі, нейкая агульная палітыка на ўсходнееўрапейскім напрамку, які вельмі актуальны. А што-то будзе знойдзена? Што, як будзе знойдзена? Вот, на жаль, мы зараз не ведаем, бо зараз, любая рэч, любая ідэя патрабуе нейкай пэўны перыяд таго клубнага зачыненага абмеркавання, калі гэта проста сырыя ідэі. Зразумела, з выказваннем беларускага боку, што гэта пакуль ідэі, канцэпты, але не канцэпцыі. Скажем так, гатовых вырашэнняў пакуль што няма, але прыкладна ёсць разуменне, як і што з гэтым можна будзе зрабіць. Вот ваши словы про тое, што з саюзнай дамовы большая частка была за гэтыя 20 гадоў рэалізаваная, а то, што не было, можа, і не варта рэалізаваць. Тым не менш, вот, по-моему, самае галоўнае, што там было закладзенае ў гэтай саюзнай дамове, яно і не было рэалізаванае. Я маю на ўвазе і
адзіную валюту, да прыкладу, і там адзіны урад нейкі, там кіраўніка, Ну, не ўрад, а адзіны парламент. адзіны парламент, і гэта і ўсё астатняе, што у прынцыпе як бы рабіла з двух краін одну краіну. Ну, не зусім так. Самае галоўнае, ну, скажем так, тое, што мы вспоминаем адразу, калі мы кажам пра беларуска-расійскі саюз. Гэта роўныя права беларусаў у Расіі, расіян у Беларусі. Там, на маёмасць, на врачебную дапамогу, на адукацыю. Гэта даволі шмат, бо гэта ўсё ж такі здымае шмат тых прапонаў, якія іншыя краіны СНД не маюць у Расіі. Яна дае перавагу, яно актыўна выкарыстоўваецца Беларусю. Магчыма, што гэта і было галоўна, бо зусім астатнім мы проста пасварыліся б. Бо у Беларусі ўсё ж такі дзяржаўны капіталізм, і як было інакш рабіць, калі, скажем так, 80% беларускай савецкай эканомікі гэта 10 тузін прадпрыемстваў вялікіх, якія працавалі на саюзны рынок. Канешне, яны патрабуюць цэнтралізованого кіравання. І ніяк інакш быць не магло. У Росіі зусім іншае становішча, бо ўсё ж такі 86 рэгіёнаў гэта вельмі разнастайна і вельмі надта больш за 11 часовых поясов. Гэта, значит, зусім розныя умовы і зусім розныя тэрыторыі, зусім другая, зусім іншая краіна. І, скажем так, гарманізавацца ў адным, немагчыма, бо яно бы якраз, скажем так, мела б наступствам, нейкае расчыненне Беларусі ў Расіі, да, так ці інакш. Бо зараз тая степень блізасці, якая ёсць, она комфортная для ўсіх, яна комфортна для Расіі. Той же расійскі бізнес актыўна гэтым выкарыстоўваецца, бо межы няма, мова зразумелая, але юрысдыкцыя іншая. І так далей. Я так разумею, сыходзячы з вашых слоў, што, да прыкладу, ініцыятыва дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Ганны Канапацкай, якая нават выклала адпаведную петыцыю і збірае подпісы за тое, што трэба скасаваць сам праект «Саюзная дзяржава», што ён сябе счарпаў, і далей мы можам спакойна супрацоўнічаць з той же самай Расіяй у межах ЕАЭС, а саюзная дзяржава больш не патрэбна і нават шкодная. Вы з гэтым не згодныя? Канешне, нет, гэта глупства проста. Бо разбурэнне саюза, разбурыць тыя пагадненні, якія былі заключены, а колькі гэтых пагадненняў хто-небудзь лічыў? А якая гэта праца юрыстаў? А якая это праца з двух бакоў, а які гэта будзе дыскамфорт для грамадзян абодвух краін. Бо любы хаўрус, любы саюз, гэта перш за ўсё тая дагаварная база, якая на ім пабудавана. І з беларуска-расійскім саюзам даволі шмат такіх дагавораў. А ці не можа гэта існаванне саюзнай дзяржавы скончыцца так, што мы прыйшлі да высновы, што далей развівацца яно не можа, мы пакідаем ўсё, што напрацавалі, каб яно існавала, але саюзную дзяржаву скасоўваем і супрацоўнічаем далей у межах ЕАЭС больш шырокім фармаце. Гэта некамфортна, перш за ўсё, для Беларусі будзе. Бо так яна мае прывілегіраваныя адносіны з Расіяй, прамую камунікацыю, магчымасць нешта атрымаць і за нешта змагацца на індывідуальнай аснове, а не на калектыўнай, як у еўразійскім звязе. Так што тут ўсё зразумела, калі тая ж Ганна Канапацкая хоча галасаваць за тое, каб пазбавіцца левай рукі на той падставе, што ёсць права і хопіць, хтосьці можа так і думае. Але насамрэч любы палітык павінны выкарыстоўваць увесь шэраг інструментаў, які ёсць, ні ад чога не адмаўляючыся, бо чым больш інструментаў, тым больш магчымасці, і магчымасці рэалізоўваць самыя разнастайныя рэчы. Бо адно дзела прасоўваць нешта праз Еўразійскую эканамічную камісію. А што Беларусь там прасунула? А пакуль нічога. Казахстан зрабіў, но Беларусь пакуль не спрацавала, пакуль не зразумела, як і што з гэтым зрабіць. А фармат беларуска-расійскага саюза даволі камфортны, даволі многія рэчы атрымалася рэалізаваць, і праграмы даволі вялікія рэалізоўваюцца. Усё працуе. Так што тут не трэба чапаць тое, што добра работае, тое, што прыносіць свой плён. Куды лепш, калі тая ж Канапацкая хоча навошта пабудаваць нешта побач.
Навошта разбураць, ты пабудуй сваё, зрабі нейкі праект, тым больш што насамрэч беларуска-расійскаму звязу сёння бракуе новых праектаў. Бракуе, напрыклад, там агульнай палітыкі ў адносін да ўсходняй Еўропы, бо Беларусь на такой агульнай палітыкі магла б вырасці ў моцны рэгіянальны цэнтр, не толькі эканамічна, но і палітычна. А таксама Беларусь самы час зараз, калі Злучаныя Штаты пры Трампе займаюцца пратэкцыянізмам. А вось адзіная рэч, якую няма ў беларуска-расійскім звязе, і той жа Рапота пра гэта казаў, што вось незразумела, як рабіць прамысловую палітыку. Ну, і зразумела, што гэта цяжкае пытанне, бо любая прамысловая палітыка — гэта прэферэнцыі і гэта пратэкцыянізм. Ты нешта гадуеш, потым выпускаеш уже на рынок, калі яно ўзмацнела. І гэтыя тэплічныя ўмовы, канешне ж, патрэбны. А сёння той же і еўразійскі звяз, і той же беларуска-расійскі звяз зыходзіць з таго, што ёсць там нейкія слушныя манетарныя прынцыпы. Гэта значыць, што само няхай расце, калі вырасце, з гэтым будзем працаваць. Ну, гэта ж тое самае, што калі мы кажам пра стварэнне нешта нового, што з аднаго боку у нас там нейкі боксёр, нейкі Майкл Тайсон, а з другого боку нейкі там заморыш семікласнік. Ну, мы кажам, ну, они ж абодва боксёры, няхай боксуюць, няхай мацнейшы атрымае свою перамогу, но гэта ж нечесна. І зараз самы час, бо Расія пад санкцыямі, тыя ж ліберальныя прынцыпы не працуюць, і той аргумент, што вось грошы не дадуць, бо гэта будзе парушэннем базавых гуманітарных прынцыпаў, такіх і так не дадуць. Ні грошай, ні тэхналогіяў. А рабіць зараз неяк замацоўваць прамысловасць, неяк прасоўваць, і калі атрымаецца, то на ўзроўні еўразійскага звяза, но калі не атрымаецца на ўзроўні беларуска-расійскага саюзу, нейкі, скажем, пратэкцыянізм, пэўную долю пратэкцыянізму адносін да беларускай прамысловасці, гэта тое, што Бог наканаваў Беларусі, гэта тое, што трэба рабіць, і трэба рабіць, асабліва зараз, калі ўсё, скажем так, рынкі падаюць і жыццё не палепшаецца. Так што тут, скажем так, чым больш ініцыятывы будзе з беларускага боку, чым больш, скажем так, канкрэтна і прадметна Беларусь будзе рабіць прапановы, а тыя прапановы, якія будуць добра гучаць і ў калідорах улады, і публічна. Бо калі ты нешта кажаш толькі ў калідорах, она можа там недзе заглохнуць, там праз нейкі паварот не праскочыць, там, і расчыніцца ў нейкіх сценах. Але калі яно робіцца і ў калідорах, і публічна, тады яно працуе. І гэта таксама трэба было б рабіць. І інструмент беларуска-расійскага саюза для гэтага куды больш лепш. А, на жаль, просто Беларусь праяўляе мала ініцыятывы па абароне, па прасоўванню сваіх інтарэсаў. І гэта якраз стварае пэўная праблема, бо ніводзін кожны палітык абіраецца ў сваёй краіне, каб бараніць інтарэсы сваёй уласнай краіне, а не суседніх краін. І калі ты чакаеш, што нешта табе такое будуць прапаноўваць, ну, прапануюць то, што застанецца. А калі ты хочаш, каб ўсё ж такі быць акцыянерам, каб рэалізоўваць свае правы, трэба выступаць з ініцыятывы, трэба разумець, якія праекты прасоўваць, як інтарэсы бараніць, і самае галоўнае, а дзе з гэтых інтарэсаў будзе возврат, дзе абратна будзе той ресурс, які во ўсё гэта было інвестировано. Ну, гэта звычайная, скажем так, международная и политика, и экономика, але все должно быть, скажем так, работать больше и меньше сгарманизовано. І вось я спадзяюся, што да гэтага мы недзе будзем прысоўвацца праз такія сустрэчы на Валааме, праз лыжныя поездкі ў Сачах, але дамоўленасць на вышэйшым узроўні яшчэ не азначае, што астатнія механізмы будуць працаваць. І, канешне, Беларусі бракуе гэтых працуючых механізмаў, гэтых, скажем так, і падрыхтаваных чыноўнікаў, якія бы проста мелі цвёрдае разуменне, дзе беларускай зацікаўленасці павінны быць, пра што іх магчыма рэалізаваць, праз якіх партнёраў, ну, скажем так, на простой... Я выбачаюся, мы перервемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што ў нас у гасцях палітолог Кірыл Коктыш, і мы абмяркоўваем беларуска-расійскія адносіны. Зміцер Лукашук працуе для вас у студыі.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Удава Рыгора Барадуліна Валянціна апынулася ў цяжкой сітуацыі. У яе запазычанасць за святло 917 рублёў, за чаго святло ў кватэры 80-гадовай жанчыны адключылі. Становішча ускладняе тое, што ў кватэры электрапліта і жанчына не можа гатаваць сабе ежы. Пра ўсё гэта напісаў Глеб Лабадзенка. Ён просіць дапамагчы аплаціць. Уначы 15 ліпеня ў Брэсце застрэліўся 32-гадовы кіроўца следчага камітэта. Пра гэта паведамляе прэс-служба ведамства. Следчы камітэт адзначае, што іх супрацоўнік быў у працоўным адпачынку і застрэліўся з уласнай паляўнічай стрэльбы. Блогер Нехта дадае, што мужчына быў кіроўцам кіраўніка брэсцкага ўпраўлення следчага камітэта Александра Рахманова. І як вынікае з перадсмяротнай запіскі, афіцэр заблытаўся ва ўласных пазыках. Генеральны сакратар ААН Антоніо Гутэрыш прыбыдзе ў Беларусь на пачатку верасня. Пра гэта інфармуе прэс-служба МЗС. Гэта будзе першы візіт чыноўніка такога ўзроўню ў нашу краіну. Генсакратар возьме ўдзел у канферэнцыі высокага ўзроўню «Барацьба з тэрарызмам пры дапамозе інавацыйных падыходаў». Уладзімір Зеленскі запрапанаваў выдаваць украінскае грамадзянства этнічным украінцам, якія жывуць за мяжой. Адпаведныя механізмы для гэтай працэдуры ён даручыў распрацаваць Міністэрству замежных справаў Украіны. Пра гэта паведамляе сёння Грамадскі. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы, падчас якога мы разам з палітолагам Кірылам Коктышам абмяркоўваем сённяшні стан беларуска-расійскіх адносінаў і форум рэгіёнаў Беларусі і Расіі, які праходзіць у Санкт-Петербургу, сустрэчу Пуціна і Лукашэнкі на Валааме. Кірыл, вы сказалі, я вяртаюся да гэтай, мне спадабалася гэта фраза ваша пра тое, што ўсё, што маглі с пунктов этой союзной домовы уже отпрацавали. С повестки дня. С повестки дня отпрацавали, распрацавали. Что не распрацавали, то уже, видать, оно и не потребное. Тым не менш, мы чуем заявы з Кремля, высоких чиновников, наконт того, что, напрыклад, спачатку інтэграцыя ў межах саюзнай дзяржавы, а потым перамовы па коштах на газ. Спачатку інтэграцыя, а потым будзем там нешта яшчэ ў эканамічным плане вырашаць. Але інтэграцыя, яны ўсё адно гавораць пра тую саюзную дамову, якая ёсць, і тыя пункты, якія яшчэ не рэалізаваны. Не толькі. Дамова досыць шырокая, яна дазваляе даволі шырокай інтэрпрэтацыі, можна ўсё это так ці іначай гарманізаваць. І механізмы для гэтага таксама магчыма знайсці. Але справа ў чым, што пакуль перамовы будуць канцэнтравацца на тым, як дзяліць тыя рэсурсы, якія ёсць, гэта будзе толькі павышаць канфліктнасць. Бо усе гэтыя рэсурсы знаходзяцца ў абароце, там у расійскага боку, у беларускага боку. Ніхто нічым дзяліцца не гатовы, бо гэта ж, канешне, будзе пагаршэнне уласнага становішча. І вось гэта пераразмеркаванне зараз, калі гэта пойдзе па гэтаму, яно, канешне, толькі будзе мець наступствам пастаяннае нарастанне гэтай унутранай канфліктнасці. Калі размова пойдзе, і мне здаецца, што гэтым была б якраз беларуская зацікаўленасць, аб тым, каб сумесна ствараць новыя актывы, новыя рэсурсы, каб создаваць той кошт, якога сёння няма. Вось гэта было бы цікава, гэта таксама інтэграцыя. Дарэчы, вялікі секрэт Палішынеля, што ўсё, што адбудзецца паміж Лукашэнкам і паміж Пуцінам, амаль любое пагадненне гэта будзе паглыбленне інтэграцыі.
Бо ўсё ж таки, калі нейкае прасоўванне ёсць, гэта ўжо таксама ёсць паглыбленне, мы таксама можам об этом казаць. Любое паглыбленне інтэграцыі у нас адразу ўспрымаецца як набліжэнне да страты суверэнітэта. Ну, гэта глупства, бо зразумела, што існуюць там пэўныя скажем, плынь палітыкаў, якія робяць на гэтым капітал, бо вельмі проста і вельмі танна на гэтым рабіць нейкую папулярнасць. Але справа ў тым, што рэальнае паглынанне не трэба ні Расіі, ні Беларусі. Яно не прынясе нічога, акрамя новых выдаткаў, яно палітычна. Беларусі не трэба, зразумела, а Расіі чого? А Расіі навошта? Калі ты можаш граць праз свайго добрага сябра, так ці інакш, навошта скарачаць, скажем так, колькасць, скажем, тых мест і тых, скажем так, тых сябраў, праз якіх ты можаш таксама прасоўваць свае інтарэсы. Бо, скажем так, одна краіна, калі існуе нейкі хаўрус краін, то это хаўрус краін. Гэта крыху мацней, гэта крыху цікавейшае. Па-другое, калі размова ідзе аб той же тонкай настрокі, зноў жа нагадаю, што Беларусь мела сваё міністэрства замежных спраў пасля другой айчыннай вайны. І гэта ўсё ж такі вялікі-невялікі, але напрацаваны досвед працы і ў міжнародных арганізацыях, і на міжнародным узроўні. Так што нават у Савецкім Саюзе гэта ўсё рэалізоўвалася, і ніхто гэтага рэсурса не адмаўляўся. Так навошта ад яго адмаўляцца зараз? Ён даволі дарагі, ён можа пры добрай гульні, ён можа прыносіць вельмі добры рэсурс, бо, скажем так, Беларусь куды хутчэй будзе знаходзіць размову з усходнееўрапейскімі краінамі, чым зараз, скажем так, Вялікая Расія сама будзе з імі знаходзіць. І куды прасцей гэта было б, скажем так, такая скансалідаваная ігра паміж Масквой і Мінскам. А таксама магчыма, зноў жа, каардынаваць палітыку ў самых розных сферах, бо, скажем, Беларусь зараз выдатныя вынікі паказвае з тым жа паркам высокіх тэхналогій, але гэта справа кібербезапаснасці, дарэчы, беларуская канцэпцыя якраз такі знаходіцца ў духе расійскай і кітайскай канцэпцыі. І Беларусь таксама ад гэтага можа выйгрываць, рэалізуючыся як асобны ігрок. І гэта таксама выгодна і Расіі, выгодна і Беларусі. Ну, а калі казаць про, скажем так, негатыўныя бокі любого паглынання, яны даволі вялікія. Гэта і іміджавыя страты, і эканамічныя страты, і, незадавальненне, якое будзе і ў Беларусі, і ў той жа Расіі. Тут аднадушша никакого не будзе да беларусаў. Вельмі цёплая адносіна, але все-таки ёсць разуменне, што гэта крыху іншая рэч. Ну і там ёсць спекуляцыя, конечно, што Путін жадае застацца на новы срок праз аб'яднанне, але тут же просты алгарытм, што калі размова ідзе пра змену Канстытуцыі, то куды больш прасцей будзе прасунуць Канстытуцыю пункт аб абмене абмежавання колькасці прэзідэнцкіх срокаў, нежели перапісваць всю Канстытуцыю на новы лад, каб інтэграваць у яго Беларусь. Анексавалі і нібыта інтэгравалі ў сябе Крым, і Канстытуцыю не перапісвалі. Крым не патрэбаваў никакой перапісвання Канстытуцыі. Ўсё ж таки тут і гістарычны падмурак даволі моцны, і калі мы бачым, што зусім розныя ўспрыяцці ў Расіі, скажем, по Донбасу і по Крыму, тут ёсць пэўная розніца, і гэта розніца все-таки даволі істотная. Так што мне здаецца, што ўсё гэта больш за ўсё, конечно, спекуляцыі, бо калі нічога не атрымліваецца, конечно, ці трэба быстро скалаціць нейкі капітал, трэба крычаць, што пажар гарыць, хватае вакзал, хватае мешкі, вакзал адходзіць. Але гэта ўсё ніколі не выходзіла ў актуальныя планы, нават калі, як не выходзіла. Ліберальная тусовка ў Москве пра гэта шмат чаго казала, але гэта першы прызнак таго, што калі ліберальная тусовка нешта кажа, то менавіта гэта ніколі не будзе мэйнстрымам. За ўсе гады правлення Пуціна было менавіта так. Таму гэта ўсё ложны след, а зараз трэба глядзець, а што адбываецца насамрэч.
Да, а дзе ж след праўдзівы, куды ён Бо вядзе? калі все глядзяць на одну рэч, на той міраж, які не рэалізуецца, ну трэба глядзець недзе побач, можа быць больш цікавейшае. Вы, як чалавек абазнаны ў пошуку гэтых вот палітычных слядоў, штосьці выглядзелі? Ну, мне хацелось спадзявацца, што Беларусь, Расія. Зараз я так бачу, што ўсё это вагаецца паміж двумя магчымасцямі. Першая магчымасць — гэта гульня з нулявой сумай. Калі, скажем, Беларусь нічога не прапануе, ну, для России будзе танна. Конечно ж, Россия не будзе думаць за Беларусь, бо за Беларусь павінна думаць Беларусь сама. Для России будзе даволі выгодным скараціць тыя грошы, якія надае России, якія надае Беларусі, захаваўшы той самы лад. Просто крыху менш платыць за той же саюз. І гэта для России будзе прымальнай ініцыятывай. Тым больш падчас калі весь глобальны эканамічны палітычны лад апынаецца пад вялікім пытаннем, і зараз мы бачым, што некая рэканфігурацыя будзе, якая ўсё ж таки будзе мець зусім іншыя рэзультаты, зусім іншую карціну. Груба кажучы, вот атрымліваецца так: Россия кажа, спачатку інтэграцыя, а потым перамовы кошты на газ. Мы кажам, якая інтэграцыя? Ніякая інтэграцыя. Яны кажуць, ну, значыцца, кошты на газ вот такія, як вы сказалі, і ўсё. Ці там Россия кажа, спачатку інтэграцыя, а потым вот абяцаныя вам крэдыты. Мы кажам, якая інтэграцыя? Яны кажуць, ну, тада ніякіх крэдытаў. Менавіта так, калі нічога не рабіць, то якраз расійскае правительство, расійскі ўрад здолее рэалізаваць менавіту гэтую гульню, тым больш, што я тут не скажу нічога нового, што розныя погляды ў расійскага ўрада і ў расійскага прэзідэнта на шмат якія рэчы. Урад ліберальны, каля прэзідэнта расійскага больш патрыятычна настроеныя людзі. Гэта, скажем так, тое, што ў Расіі клічыцца Палітбюро 2.0. Гэта, канешне, розныя групы і розныя інтарэсы. Но калі ты застаешься просто объектом и дозволяешь, скажем, на себе таким образом, то есть ты же ничего не пропановываешь, ты не робишь неких ответных ходов, ты просто скажешь, ну это же не может быть, это же неправильно. Вот, то, конечно, ничего не будет атрымлівацца, бо кожны будзе гуляць у дзеле сваёй пользы. А другие варианты — гэта гульня са станоўчай сумай, са станоўчым вынікам. Калі Беларусь здолее зрабіць прапанову, якую ні публічна, ні непублічна немагчыма будзе адвергнуць. Я ўжо казал, гэта і ацыфроўка прамысловасці, і пратэкцыянізм для прамысловасці, бо шмат якія прадпрыемствы ў Расіі і ўладары будуць шчаслівы, калі Беларусь сталі лавіраваць прамысловую палітыку і наяўнасць прамысловай палітыкі. Гэта такі грамадная, скажем, плынь будзе саюзнікаў імгненна ў Расіі, Беларусь знойдзе, калі па гэтаму шляху пойдзе. Але ж на гэта трэба рашыцца. А што, у чым праблема? Ну гэта ж зусім... Гэта ж не змена палітычнага лада. Гэта не змена палітычнага ладу, але гэта ж тое, што адразу будзе клікацца эканамічнай ерассю, што гэта ж абвяржэнне лібералізму. Хаця зараз, ну, Путін сказал, што лібералізм памёр як эканамічны, скажем так, лад жыцця. Як і рок-н-рол. Да, што вось, ну, рок-н-рол-то яшчэ больш не менш жывы, але вось... Але ў Злучаных Штатах шмат каму спадабалася гэта. У той же Англіі 50/50, палову на палову. Але калі мы разумеем, што калі той же Путін сам кажа, што трэба іншы інструмент, што лібералізм — гэта добрая ідэя, але гэта ж не, ўсё ж таки не Біблія. І трэба мець побач яшчэ і іншыя рэчы. Калі у тебя есть только ў машыне толькі газ, ну варта все-таки ж мець і тормоз, а яшчэ варта мець і коробку пераключэння перадачу. Побольше, более инструментов павінна быць. Так вось, калі мы кажам, што павінна быць прамысловая палітыка, і гэта будзе асэнсаванае патрабаванне ў Беларусі ў межах саюзнай дзяржавы, у межах Еўразійскага саюзу, то імгненна Беларусь знойдзе саюзнікаў на расійскіх прасторах. Перш за ўсё, гэта будзе шматлікія прамысловыя прадпрыемствы і па ўсёй Расіі. І гэта будзе зусім іншае гучанне, бо сказаць «не» тут будзе даволі цяжка.
і гэта трэба будзе пра гэта рабіць. А такая дыскусія яна давно наспела. А нават той же Путін шуціць, жартуе, што той же Кудрын дрейфуе больш да поглядаў Глазева, які заўжды пра гэта і казаў. Вось гэта тая прапанова, якая імгненна ўзмацніць беларускія пазіцыі і, скажем так, дазволіць перайти ў нейкі наступ, а не толькі абараняцца. А лічбаванне таксама, еўразійскі звяз, тая ж там Руслова палітыка. То есть тут трэба хоць адно-два абраць і з гэтай ініцыятывы рухацца, і тады ўжо атрымліваецца ўсё ж такі тая гульня, якая будзе куды больш цікавай. І не трэба будзе пастаянна бараніцца, трэба будзе ўжо неяк размяркоўваць рэчы, гэта будуць не аднабаковыя страты, гэта магчыма яшчэ і даволі вялікі выйгрыш. От дэпутат Палаты прадстаўнікоў Валерый Варанецкі, старшыня камісіі, дарэчы, па міжнародных справах, казаў інтэрв'ю нам, што трэба вывесці любы палітычны складнік з пытання паглыблення інтэграцыі, што, маўляў, вот эканоміка, гаспадарчыя пытанні на першым плане. Але ў мяне ўсё ж такі, паслухаўшы вас, узнікае такое ўражанне, што у разуменні беларускага боку пакуль яшчэ ўсе гэты эканамічны складнік, гэта, да прыкладу, а вот 80 прадпрыемстваў беларускіх не пускаюць на расійскі рынок, а давайте іх пусцім. Вырашыць гэта пытанне, вырашыць пытанне крэдытаў, вырашыць пытанне кошту на газ, але не ўсё то, про что вы зараз сказали. Конечно. По-першае, все-таки хотела значыць, што заўжды на працягу ўсей гісторыі існавання чалавецтва палітыка фармулюе тыя умовы, якіх будзе функцыянаваць эканоміка. То есть гэта нейкі мазгавы цэнтр, які кіруе тым ліку эканомікі. І пазбавіць адно другого, як ногі пазбавіць галавы, няхай не там реализуют свою самостойность, а мы с головой будем отдельно размаўляць. Не бывает такого. Гучыць, конечно, прывабна, звучыць цікава, нават пераканаўча, але гэта бессэнсоўна. Бо гэта немагчыма ніколі зрабіць, таму што палітыка ўся яна пра эканоміку. Я калі са студэнтам размаўляю, на першым заняткі мы заўжды кажам, што які галоўны закон палітыкі, гэта закон о бюджэце. Сколькі, з каго мы собираем і на што агульнанароднае мы трацім. Бо вся палітыка, яна будуецца вакол пераразмеркавання рэсурсаў. І як адно ад другого аддзяліць, гэта значыць ужо прайграць, бо не атрымаецца так. А мы можам, конечно, публічна казаць, што у нас эканамічныя інтарэсы павінны быць наперадзе, гэта так. Але праўда ў тым, што і ў астатніх дзяржаў таксама эканамічныя інтарэсы наперадзе. І Трамп, калі рэалізуе інтарэсы Злучаных Штатаў, ён зыходзіць не з палітычных, а з эканамічных інтарэсаў. Ён даволі чётка фармулюе. І еўразвяз таксама ніколі не забываўся пра эканамічныя інтарэсы. Іншы чын, што ён можа рэалізоўваць гэтыя эканамічныя інтарэсы праз 2 гады на 3. Але ж ніколі гэта не забывае, гэта таксама лічыць, бо не бывае такого, што каб вся палітыка была ў вакууме. Гэта без рэсурсу ніводнага рашэння не можа быць прынята. Таму тут трэба проста разумець, як Беларусь, як беларускае ноу-хау, як беларускія моцныя бакі могуць змяніць беларускі палітычны вес, эканамічны вес. Бо так, беларускія амбіцыі перш-наперш яны эканамічныя. Бо Беларусь, так уже наканавана, так атрымалася з пасляваеннага перыяду, што Беларусь атрымала буйную прамысловасць, мела розум гэта ўсё захаваць, мела розум захаваць не толькі самі асноўныя фонды, але яшчэ і сістэму падрыхтоўкі спецыялістаў. Так гэты ж актыў павінны спрацаваць, яго трэба інвеставаць далей, каб ён прынёс грошы, а не каб Беларусь не гатовіла спецыялістаў для далёкага замежжа, а ўсе гэтыя заводы прастойвалі, ператвараліся, проста патрабавалі новых выдаткаў з бюджэта. Трэба, каб гэта работало. Кирилл, на завершэнне ўсё ж таки прыходзім да высновы. То есть вы перакананыя, што і на сённяшні дзень, гаворачы пра паглыбленне інтэграцыі з усіх бакоў, ніякай размовы пра страту суверэнітэта не ідзе. Немагчыма, невыгодна, і гэта ўсё шумы, якія зноў бурбалкі, якія вакол. А так трэба сачыць за рукамі. Дзякуй вялікі. Кирилл Коктыш, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас.